Сёння православная царква означае узвіжанне пачэснага і жыватворнага крыжа Господняга. Такая поўная назва свята, якое звычайна коротко называюць узвіжаннем. Гэта адно з вялікіх 12-тых непераходных святаў православнай царквы. Яго ўстанаўленне звязана з падзеямі 4-га стагоддзя, калі святы роўнаапостальны Канстантын Вялікі зрабіў гнанае рымскімі імператарамі хрысціянства дзяржаўнай рэлігіяй. Неўзабаве пасля гэтага маці Канстантына, царыца Алена, адправілася ў Єрусалім з мэтай здабыць найвялікшую святыню хрысціян – крыж, на якім пакутаваў і памёр Усявышні. Такім чынам была знойдзена пячора гроба Гасподня і непадалёк ад яе тры крыжы. Крыж Ісуса Хрыста быў вызначаны тады, калі хворая жанчына, на якую іх па чарзе ускладалі, атрымала вылячэнне. З тых часоў гавораць, калі на ўзвіжанне з верай памаліцца ля крыжа, то ён і мёртвага падыме. Па царкоўным статуце ў гэты дзень устанаўліваецца аднадзённы пост. У народзе свята супадала з часам павароту на зіму. У гэты дзень таксама было прынята запрашаць у дом свяшчэннікаў, якія чыталі ахоўныя малітвы для дома і будучага ураджаю.